Ліса і зорачка. У ціхім лесе, дзе сосны шэпчуць свае сны, жыла маленькая ліса. Яе звалі Ліка. Яна была вельмі цікаўнай, але кожны вечар сумавала, калі сонца хавалася за гарызонтам. Чаму цемра такая ціхая і пустая? — пыталася яна. Хто будзе маім сябрам уначы? Аднойчы, калі Ліка сядзела каля сваёй нары і глядзела ў неба, з яго упала маленькая зорачка. Яна засвяцілася перад лісічкай, міргала, быццам вока падміргвала. «Прывітанне, Ліка!» — мякка прамовіла зорачка. «Я твая начная сяброўка. Я тут, каб ахоўваць твае сны». «Ты сапраўдная зорачка?» — прашаптала ліса, зяючы ад здзіўлення. «Так, і я ведаю усе гісторыі начнога неба. Хочаш пачуць адну?» Зорачка села побач, як быццам у яе былі маленькія крылы святла, і пачала расказваць казку пра мядзведзя, які навучыўся не баяцца цемры, і пра котку, што лавіла сны ў паветраныя бурбалкі. Голас зорачкі быў ціхі, як пошапт ветрыка, і цёплы, як коўдра. Вочы Лікі патроху заплюшчваліся, сэрца білася спакойна. І перад тым, як заснуць, яна прашаптала: «Ты вернешся заўтра?» «Заўсёды», — адказала зорачка і растала ў святле месяца. І з тых часоў Ліка ніколі не баялася цемры, бо ведала: у небе яе чакае сяброўка, зорачка, якая ахоўвае сны.